Вітаночки, мої шановні, рада бачити усіх. Зараз ми почнемо. Адзінае толькі трэба зараз твіча падрабіць. Одну хвілінку. А то я не бачу, пакуль ці ідзе там гэтая трансляцыя ці не. Ну і адпаведна пачакаць, як там нашыя хлопцы. Так, гульня ідзе, я так мяркую, што чакай так сам ідзе. Выдатна. Усё, чакаем наших паплечнікаў, якія у нас хутка з'явяцца, я спадзяюся. Так, я б хацеў паляпшэнне нейкае сабе набыць. Гэта трэба, наколькі я памятаю, у пакойчыкі сваім зрабіць. Пакуль там хтосьці раздупліцца з іншых стрымаў, мабыць, то мы сабе палепшым. Так, personal board equipment. Так, спачатку гэта. Мінімапа, гэта у нас ёсць, правда? Апгрейды, armor plate, damage reduction. Гэта добра. Гэта у нас бронька. Ліхтарык не, стаміна. Гэта добра, дарэчы, калі што. Мінімапа, рэн павялічвае рэнж. І мне хопіць, дарэчы, на мінімапу. Так, канфірмуемся і на пашкоджанне. Усё, гатова. Потым наступна ўжо будзе 6, мінімапа 1000 ўсяго. Это добра. Так, хадзем туды. Зараз пачакаем. Мабыць, тут мы ўжо все заўсёды сыходзімся, правда? Хуценька будзе. Зараз пагляджу, што там на нашым чаціку робіцца ці не робіцца. Пакуль што нічога не робіцца. Як тут пінгануць усіх? Алсевіч, вітаночки, чакаем. Паплечнікаў нашых чакаем. Як твои справы, Алсевіч? Што ў тебе новага будзе выходзіць бліжэйшым часам? Так, чую ўжо тупат. Хтосьці прыйшоў. Гэта у нас Усяслаў, толькі чамусьці без голасу. Не. А чаму ты не далучыўся до Дыскорда? Бо я тебе не чую. Ты мяне чуеш, не? Я тебе не чую. Оп, трапіў у галаву. Так, ну я так мяркую, што Шагрэля нармалёва дагучыў 4-й узровень учора. Малайчына. Гэта вельмі добра. Так, а дзе ж Шагрэль? Дзе ж наш каточак? Так, каточак запускаецца, добра. Ён далучаецца ці не? Пакуль невядома. Так, ягоны стрым можна зачыніць. Чаму гульня падобна на Dead Space? Ну, просто такая атмасфера ў ёй. Яна, па факце, яна, кажуць, больш падобна не на Dead Space, а на Alien Isolation. Па геймплею. Это мы пакуль на сваім караблі? То яно так выглядае выдатна. Нібы Dead Space. Па факце, што усе місіі яны робяцца на касмічных караблях. Плюс-мінус аднолькавыя канструкцыі. Эй. Усяслаў, чародзей. О, з'явіўся нарэшце. А жыў, голас падаў. Мы выкарыстоўвалі Discord апошнім разам, да? Ну так, мы ў Дыскордзе. Добра. Я ўжо запамятаў. Забыўся. Так, штосьці... А як тут ж
кідаць гэтай. На левую кнопку. Ж 2 тыдні не Що? гулялі толькі. Усё? Так шмат гульняў, они ж там одно пагуляеш, там одно кіраванне. На руки, хлопцы. Нарэшце, другі з'явіўся. На, Ну, дакладней трэці, вітанкі. Ты як там, далучаешся, не? Так, я уже забыўся, як там гэта робіцца. Як гэта робіцца? Слоупокі. Кот увадзі, кот. Д на канцы, не ты, а д на канцы. Так, давайте я вам зараз яшчэ пасылочку на тугезер скіну. Так. Ось. Сюды закінуў гэты... Ну, дзе мы зараз сядзім, просто на відкрыты чат націсніце. Так, што націснуць кажаш? У Дыскордзе. У У Дыскордзе. тым канале, дзе мы зараз, відкрыты чат там по правому боку. На правым баку? Так. Там чалавечак намалёваны і побач, ось, і там за спасылачкай перайсці і далучыцься, адчыніцца акенца, толькі не зачыняйце яго. Так. Для мяне занадта складана. Што ты мне блытаеш усё, ну? Я стары чалавек, я ўжо спаць хачу. Сонца села. Тут нічога складанага, яно просто адчыніць себе акенца і ўсё, просто не зачыняй яго. Ты пра трансляцыю на Твічы, ёпта, красота. Так. Вось яно што. Чакай, гэта мне трэба. Код у групе, у Дыскордзе. Мы сёння, дарэчы, без Міхася, правда? У траіх, як у мінулы раз. Ну, Хаця там, звычайна, рэтра-чацвер. Чацвер. Вітанкі, Анюта, вітаночкі. Так. А я пакуль не бачу, каб мне штосьці прылятала. Дык вось у гэтым чаціку... Ну, усе на месца даяднаўся. У чаціку. Ты ў Дыскорд кінуў, так? Ну Не. так, Дыскорд, вось дзе мы сядзім, гэты канал, і па правому боку відкрыты чат. Ну, давай я перакіну тады спасылку у там, дзе код быў. Я ўжо закінуў. О, усё, так. Вячеслав. Закінуў. Вось, так. О, ўсё. Гатова, так? Так. Выдатна, ўсё. Цяпер мы ўтрая ў абагульны чат маем. Агульны чат, так. Усё, пайшлі місію абіраць. Хто будзе абіраць? Божух, наша яна зноў лагае, як шалёная. Да, купі новае жалеза. Не ведаю, пачысці старое жалеза. Нема куды чысціць. Няма куды чысціць. Чаму? Ой, да. Де... Не, ну пачысціць, дарэчы, трэба. Не, это я так задумаўся. Так, мы бяром узровень складанасці той самы, які быў, альбо падвышаем. Давайте. Гэта скажыце. місія, якая ўжо наступна ідзе, не? Можна выбіраць. Ну, павышаем. Так? Падвышаем крыху, так? Мы апошні раз рабілі 2700. Было там узнагарода. Ёсць на 3000, сіненькая ўсё яшчэ, але зялёненькая падвышаная складанасць 4550. Будзе добра? Значит, соберем. Палепшэнне набывалі сабе? Ты каточак на мінулым стрымы, мне падаецца, набываў. Ну так, было. Было. А ты, Усіслав? Я сабе набыў броню і мапу палепшаную. Мне просто цікава, як яна лічыцца тут па захаванню. Ці гэта новая гульня ўвогуле, ці гэта мы працягаем нашу старую? Працягваем. Тебе ж гаманец з грашыма павінен быць. Мы набылі поінты. Пурбай, буягадодзё, вітаначкі. Купі новае жалеза, ты купі, ну. Пурбай, вельмі прыемна.
Так, Я усі забувся. вітаночки. І пататач, до речі, так само. Ежа для космічних пошвар. Ні. Я так просто не дамся. До речі, ось Усіслав, ми з тобою колькі побачили пошвар на бягучий момент уже 8? Правда, Я ці 7? пам'ятаю зомбі, пам'ятаю большую такую пригожу, з пригожими очима. Ми пыталися Лопата спрятатися. восьминожка така добра. Та был жахливая опошний Ага. раз какая-то ще і... На чужого подобного була? здається. Дементор був, так. Дементор був, до речі, саме перший. Я пока 4 пам'ятаю. А робот був. Гэта наш трэці, з першага строма трэці робот босс. так само вже. Робот, мне падаецца, самы складаны быў, бо паўз яго ніяк не прабегчы. Ён там неяк чапляўся і ўсё, крацей там табе гамон. І мне падаецца, мы яго завалілі, не прайшлі. Так, чакай, Як кого... набиваць? 3 было у першай нашай з табою гульні. У другой гульні колькі мы зрабілі? 3 таксама. Мгм. Першая была, мне падаецца, гэта лупатая. Потым быў чужы. А трэці які быў? Ці мы толькі 2 згулялі? Шаграль, не памятаеш, колькі мы згулялі місій? Где не был? Тут аператыўка падскочыла на 25-50% ўжо. О, бляха, не ў гэтай гаспадарцы. А я не глядзеў апошнім часам. А Буяга, колькі у вас зараз каштуе аператыўка на 16... Да, на 16 мяне цікавіць. Гігабайт DDR4-5. Так я на паўсюсе подскочила, бо там с гэтымі самымі бо дата-цэнтры на шыі Выкупляюць, так. планкі Ага. і у выніку і адпаведна SSD і аператыўка. Ну, там зноўку дэфіцыт пайшоў. Трэба паглядзець будзе, слухай. Ну, вы там пакуль збіраецеся, а я пакуль пагляджу, добра? Ну, я на караблю. Я выйшаў са станцыі на караблю. А, во. Сядай там і Я гатовыя вылятаць. Калі ўсе сядуць, тады і паедзем. Ага. Я мечик прыцягнуў. Ну, я не разумею, що я папярэдні раз так не лагала нібыта. Лагала. Просто- Я памятаю, як оце все кепска было. Ну, нібы потым распярдзілася неяк, ці можа на місіі яно не так лагае. Слухай. О, чмурець. Та ти шо? А? У Польшчы просто непад'ёмны цэннік стаў. Нібы ўдвая падскочыла. Вось гэта я ёлуб дурны, трэба было купляць, калі яна каштавала па гэтым гаманцы. Ты так заўсёды. Ты самае. Калі крыптабум пачаўся, хто ведаў, што ён пачнецца. Слухай, яна каштавала прыблізна на 2 плашкі я хацеў набываць. Хацеў набыць сабе 2 плашкі. І яно б не абышлося меней за 600 злотых. Зараз адна каштуе 550 плашка. Ну, Ебануцца. удвая. А, ну карцей на місіі менш лагае. Станцыя цяжкая. Зараз добра. А, сядзяць. У вакенца глядзяць. Каточек там вайбіць. Так. Шугу. Гляжу. Усім бы аптымізацыя, а так гульня мне вельмі сышла. Ну, кааператыўна яна вельмі добра, правда? Мабыць, аднаму сумна было, па вось кааператыўна то вельмі няблага. Так, усё. А калі што, нам трэба дату спіздзіць адсюль. Дадзеная? Гэта ўсё гады на 4-5 на гэтаму жалезе? Не, слухай, бо мне трэба злазіць, у мяне ўсяго 16. А я, ну, колькі яшчэ год я працягну, ўсё на гэта. Стрімінгу 16 мала. Так, менавіта пра гэта. Так забыўся, што тут у нас
Так, пісталеты ва ўсіх ёсць, не? Металлический, Так. Добра. Я памятаю, что кнопочку треба натискать. Я уже позабывался больше гуся. На прабел Ну, у нас мапа, калі што. перагруз. О, Перагруз. дарэчы, паляпшэнне мапы ўсім раю, яна стала значна зручней, калі што. Ну, я вось грошы на щось змарнаваў, я нават не памятаю на што. Лепшэнне мапы гэта зум, мне здаецца. Яны трохі аддалілі. Ці што там яшчэ? Так, О, так, Михась, гэта дорогу, а ты проста... не хочаш для нас, не? Михась. Наколькі я памятаю, пачвара з'явіцца потым, а не зараз, правда ж, не? Так, Напэўна. Чакай, мы нешта прайшлі, недзе ўваход не Нікудись не тут. туды. там зачынена чырвоная дверь, не? Ну, сюда. Пш. Ды. Так, А як там подсвечивать усіх гульцов? на таб. Табам. А, на так, дякую. Я не пойдзе гэта гульня, кажа Міхась, но я не спрабаваў. А, Во, дарэчы, мы ж не бачылі яшчэ вось гэтых роботаў, каб яны жывыя хадзілі. Яны тут чакалі ляжаць, яны проста паскудзяць нам атмасферу. ну, Михась, улічвай же, што ў мяне ж яшчэ каточак навантажвае. Ой. Хадзім. А робот щось заварушыўся троху? Ці што? І он калі на стале варушыцца, нічога страшнага, я нічога не зробіць. Захаванне праціскаць. Чуеце? Захаванне праціскайце, бо інакш не адрадзіцеся. Так это толькі, здаецца, калі электрычнасць пойдзе. А, ну так, запусціць на трэба ж спачатку. Я забыўся зноў. Так мы ўсё Каток, ты дзе? там згубіўся. Шаграэль. Я заблукаўся, я Всё, знайшоўся, так. Так, Я усе, хто глядзіць, усе скідаемся грошы на новы ПК Міхасю. Каб ён усе гуляўся з намі? Ну, канешне. Ну, як гулялася? Ён же сапраўдны Слухайце. стрім. А кропкі захавання не працуюць, падаецца. Не, кнопкі тут няма. А ведаеце, што, хлопцы, зараз у галову прыляцела? Я не так даўно глядзеў лаптоп сабе. Ага. Лаптоп на 32 гигабайта аперативной памяти каштаваў мне 1950. Якой халера, блядь, гэта што там атрымліваецца палова кошта гэта аператыўка? А ўсё астатняе яно што? Не, это ж мабільная аператыўка, яна ў дата-цэнтрах не выкарыстоўваецца, і то бок не будзе. Соудзім там па-іншаму. Ну, такім выпадку трэба апгрейд рабіць на лаптоп, а не на ПК. Атрымліваецца так? Ну, Мабуть. напэўна. Ну давайте, актывуйте миссию. Я ў Охлісе набыў, мне здаецца, год там на 2 выложыў большую сумму грошей на ігравы кампуктор і все, і... Бачите, дзе? Ось сюди нам треба. Ось сюди. Мгм. У нас задача. Ось он на версии. То бок мы отсюда заходим налево. Не, ідзем прама, ну, здаецца, так? І А, так. Там повинна быть кнопка. Мгм. Ну что? Все, по пачварах я не ведаю, тут гроші яшчэ трэба падымаць. Мне падаецца, тут грошей можа не быць. Карацей, ходим. Хотя бы поглядим, что за монстр. Мобільна аперативка. Тому плашки або розпаяна. Така сама, як у ПК. А, ну ладно, тоді хвиле. Може розпаяна, ну просто... А чому тоді так? Больше не подізнявся. Гэта, мабыць, ведаеце. Дата-центр, може, справді не підходить. А актывуйце спаўны адразу адзін і другі. Ой, усё, гэта ў вочы не глядзець. Прывіт. Бля, ну уже поздно. Не глядзі ў вочы яму, не глядзі ў вочы. Пад ногі сабе глядзелі, не ў вочы. Ты актываваў сабе рэсп? Угу. Я сабе так. А каток?
Каток нічого не поспів зробити. Каток поглядів в очі і помер. То все? Я не Ён заразмаўся? назіральнік павінен быць зараз, не? Ну так, я сачу за вами і все. Просто назіральнікам. Лепшы геймплей. Не, ну мы ўдваіх павінны ад яго справіцца. Усяслава, ідзем? Не, я маю на увазі, що тады таким чынам, що Сарэль будет просто глядзець. Ну, до конца Ну, місії так. давай хутчэй рабіць. Или Ой-ой-ой. ці ти хочаш закончыць місію... Ой, дзе яна? Ну добра, можа мы хутка Мы ж грошыкі Самыя- заробім лёгкія і ўсё на складаны. гэта. Так, трэба толькі ведаць, куды ісці. Мы перевірив в цілому, що Стоп, не сюди, мабуть. вживання. Пам'ятаєш, ён було там зліва. Не за вуголі ми не сюди прийшли. Давай сюди паспрабуем. А вентиляція може нейка повинна бути. Воу! А, ну, подається тут фінальне. А як ти так, Максима, та А я не ведаю, я пад ногі глядзеў і не глядзеў на яго. бачили гэтых монстрах так само, щоб яны не такія былі лёгкія? На першым, вось на першай гульні ён быў вельмі такі лёгкі. Табе так не падаецца? А зараз штосьці я не разумею. А вы ж складанасць падузняли, так? Ну так, мы падвысілі яе. А, ну вось і адказ. Не, а чаму механіка змянілася? Я ж у вочы не глядзеў яму. Можа і на механіку кожнага монстра таксама павышаюць, калі І штосьці змяняецца? змяняюсь, ну. І што тады? А ты капсулу актываваў сваю? А, так, пусть. Собак. Бачу, што бяжыць. Дзе ты там? Дзе ты мяне бачыў? Сюды трэба, мне здаецца, зноў карткі знайсці. Трэба Шукаць. карткі... Якія дзверы адчыняюць? Так, там 7 патрэбна. Так, а ў якім-то памяшканні штучак. знаходзішся? Тым часам Jackbox Party 4 бескаштоўна в EGS. Ну, до речі, так. Да, Jackbox Party пак, это топ. А где все картки? Ну, на гэтыя выходныя, напэўна, ўсё ж такі гусеў будзем. Бо я ўжо там і Гмэл сказаў, што прыходзь на гусеў. Блядь. Хлопцы, вы хочаце на гусеў? Суботу? У суботу я не ўпэўнены, што будзе час. В суботу я поеду кудысьці ў Задрыпінск. Ебулічы. Ну, я поеду за гэтым, за пёселем. О, Там пёселя набываем себе. А дзе тут усе Так. гэта? карацей, трэба ад яго бегаць. Не глядзець яму ў вочы і бегчы як мага далей. Як табе? Атрымліваецца, не? Я пакуль ні адной карткі не знайшоў. А чаму менавіта карткі шукаеш? Патрабуецца? Мне здаецца, на для адчынення дзвярэй. Спадзяюся, що так. А вось знайшоў. А не, гэта грошы. А вось знайшоў. Адну. Ёсць жоўтая. Мгм. Мне трэба мікрафон нашим гравцам. Ну, так, подумаю. Другая жоўтая ёсць. І у меня 9 знайшоў. А колькі ўсяго было патрабавана? 7. 7? Мгм. Валера. А дзе тут ще якія пакоі? Я у другом крыле можу ісці. Спаць.
Living area. Шпільної почвара і не поспів ти. Каточку не хапіла рэакцыі крыху. Я ж не ведаў, що там трэба. Ну. Просто ў той момант, калі ты ўжо распавядаў аб тым, што нельга глядзець, я ўжо на яго глядзеў. Да. Просто есть какие-то вяликий. Не подається, ні? Чи звичайний? Ключ? Клавукай щось, перешкіна? Не, гэта пачвары, якія тут лётаюць. Так. Я прапаную уставіць карткі, якія маюцца, каб потым не шукаць іх. Калі хто памрэ. Всё, 2 ёсць. Мабыць, ты недзе прапусціў. А у навукоўцаў ты быў? Ну вот у Новаковским, мне здаецца, вот этом Винге треба Ага. шукать. Там нашли 4, мне здаецца, тут будет так само. Колькі? 3 застаецца, нам трэба знайсці. Можа, они кладуць больш, чым за 7. Не, было заўсёды 7. Да? Так. Не кладуць, а потым хаваюць. Калі 7 знаходзіць. Ой, яно тут. Я знайшов одну. Яны тут у двоих. Не, я Не. телепортуюсь просто им гневно. Не глядзі на них. Я Ну, бегаю. калі- Да рэчы, трэба бегаць, бо ён падлятае знізу, вось чаму ён мяне і забіў. Таму што, па-першае, я ішоў яму насустрач, ён з'явіўся перад тварам. Я павярнуўся ніжэй, і ў гэты момант я проста перамяшчаўся таксама ніжэй. І апынулася, мабыць, проста, што я недзе там секунда ці колькі я глядзеў яму ў вочы. Мабыць, так Ну, не, Но атрымалася. он Ну, прыгод, вельмі ну, хутка телепортуецца. Так, трэба. Таму Так, я атраўліваецца. знайшоў 2. Ты знайшоў? Ну, іх? малайчына, не, нівода не знайшоў пакуль што. А ты той бок праверыў вось гэты? Ну так, даецца, што там Ну, прабег. вам 3 засталося. Ну, 2 ўжо ёсць у Дзесьці Сяслава. яшчэ не ў пакойчыку, а дзесьці вось на падлозе было, я памятаю, што у сярэдзіне. А я не памятаю такога. Ты там змагаешься? Ну. Усё хочуць са мной пасмактацца, а я Лезать по дёснах даць. не гляджу на іх. Ну, даецца, што прапусціў, можа, на тым крыле. Штось. А, яшчэ падаецца, што ў сярэдзіне там, дзе вось яны ежу прымаюць, таксама можна было знайсці. А, можа быць. Я зараз апошні пакойчык праверу на ўсялякі выпадак. Пошукі. Ой. Ідзі нахер. Лязгае ён зубамі сваімі. Знайшоў апошнюю. Малачына. Ну, бяжым тады. Ну все, ён тут быў побач са мною. Эй, Так, куды мы патрапім? Ага. Сюды, потым налева. І там павінна быць вентыляцыя нейкая. Так, зброя будзе злева, ці будзеш браць яе? Але ж мне падаецца, гэтая пашвара, яна ніяк не рэагуе на зброю. Ну так, каб трохі псіхалагічна. Прасцей было. Ой, Чаму? Таму не стаіць тут. узмацнілі гэты, мне здаецца. Плон. Трэба мацней Ідзі укланяцца. ў пекла, не хачу, не буду. Так, где ты, число? Не ведаю, я тут все под ноги гляджу. Каптан Кэбін. А, куди нам? А, там А, где ось. дырка, так?
Все, трэба шукаць, так, шукаць недзе вентыляцыю нейкую. Так, тут Бо нам сервер. трэба патрапіць у серверную. Ну, ось тут. Пытанне ось тут. толькі дзе. На складзе? Мгм. Ой, слухай, а калі Як ён сюда? тут з'явіцца, на це падаецца. Мгм. Я з'явився. Гамон. Але ён за спиной з'явіўся, не? Ну Ну. так, я заставився. Ён тут не праходзіць вентыляцыю ці як? Пакуль не бачна. Так, ой, далёка ісці. Галон не зваліцца. Ну так. Ой, ён тут, ля-ля-ля-ля. Иди. Ш, ш. Курва. Нет, ён тут усё ж таки з'яўляецца. Так, усё, я на месцы. Ого. Пердоліць тут у закуточку. Так. Так, пампую данные. Так само зараз. Ты тут со мной, не? Да. Добра. Тут надто малое памяшканне. Калі што. Ну, зараз боксика забярэм і вернемся. Гэта ж бокс цягаць. Ну. Ой, я штосьці чую. Там от зброї не далі, мені здається. Было бы прышпільна, мне здаецца, на ўровні складанасці, калі там некалькі відаў ворагаў будзе. Думаеш, іх міксаваць пачнуць? Ну, я бы так зрабіў, напрыклад. Ну, у тебя ёсць ужо ворагі, ты б ужо міксаваў і тады... Блин, не, ну ты уяві сабе пачвару, якая была вось на чужога падобная. І вось гэтага, які тут лётае. Ого. Ой. Ён не знік? Не. А як адсюль выйсці зараз? Ну ты трымаеш, так? Да, Так. Цягаю. Не, я подумал, что я бегать не могу. Я могу бегать. То побегли. Эх. И он тебя зловил? Вот, тут есть какие-то незвычайные, незвычайные як астатні. Ён чамусьці ад яго ось трэба адбігаць, але ты не ведаеш, ну я пакуль не разумею, як яго вылечыць ад астатніх. Всё. Ну я з капсулы прыйшоў і уже гэта была хуткая тэлепартацыя до того месца, дзе мы зараз трэбна ісці. Мне падаецца. Нет, шмыш на день Максим не могу переключиться. Ой. Ай-яй, не шапай, я не. Не. Ты что, его лупендишь там? Ну, отстреливаюсь. Так. Веди потиху. Мне куды? Шаттл Бэй. Ага. Чекай, я лепш не буду бегать, бо... Ой. Ты Все, серьезно? принял весь удар на себе. Ну, Может, ты я- позаду был. Худко телепортуется. Холера. Почему я теперь не могу на Максима переключиться, не зирать? А, вот, переключился. Так, все. Давай. А теперь не могу. Кидай. Максима на месте. Забавилось. Воу, ён тут. Пайшов. Он все ж таки зазирнул. Так. Зайшоў? Так, я на карабель паспеў уступіць ужо, але не прайшоў праз гэты шлюз. Ён мяне спыніў акурат такі на ўваходзе. Блядь, а дзе я?
Ой, мне Прямо, падаецца, што я прыйшоў, надта так? Я буду далёка. чакаць, што каб дверь зачыніць, мне здаецца. Патрэбна. Я нейкая серверная, што? Якая серверная? Ого, нічога то там. А дзе я? далёка. Та дупе. Блядь, я ў самым пачатку гэтага шляху дзікунскага. Пайшоў нахер. Не. Я не могу поглядеть, что красиво. Так. На всякий выпадок пакуль не буду бокс гэты выставляць. А, Door System Ready толькі калі два, мне здаецца, гульца будуць такія жывыя. Дзе толькі яно зачыніцца. Ну, тут чакаем. Так, машинеры, мне не туды. Лабараторыя не туды. Блять, ён зноўку тут. Мне сюды, сюды. А, о, стрелка может включить. Блять, отшипися. Не. Фу, бляха. Я зараз ванітаваць пачну. Ой, калі там натискаешь, там написано, что no explosive items и no category two weapons. Да не уже заранее кажется. А ты зацягнуў ужо пакуначак наш, не? Так, так. Чакаю, каб дзверы зачыніць. Бегу. Да харе. Ё-моё. Націснуць ці не? Не. Ты все на мешалику. Я націснуў на яго твар. А все, я помер. О, я апошні тут спаун застаўся. Ну гэта мы так по аднаму бегаем тут. Так. Я тебе, наверное, спытаю, каб ты стаў там каля гэтай зачынкі дзвяры. Я зараз буду прабегаць. Мне падаецца, табе трэба будзе адбіцца ад яго неяк. Да таго, як ён... Я могу просто бегчы, мне даецца, у бок... Не, ён тут. Вон там, Ён на караблі. на кораблі. Так. Давай зачынимся. Ён каля мяне быў. Зачыніўся? Угу. Что, на корабле тогда? Все равно. Усё, давай у камандныя гэты пункты паляцелі. Сядай! Сядай! Ну, складанность, мне здаецца, тут пришпильная, но все равно как-то... Усё, сели. У нас, дарэчы, один раз. У нас один раз застаўся. Мы б, мабыць, калі б у траіх былі, можа б больш асталося, а можа і не. Ну да, как ты не понимаешь. 2 смерти, минус 400. Так, 4000 баунти. Шагель нават не пагуляў, шкада. Слухай, а чаму? Стоп, а дзе мои крэдыты, якія я знаходзіў? Не ведаю, і мои. Курвіска. Каб вы задушыліся. Так, 4400, гэтага мала, трэба 6 касікаў на наступны апгрейд. Лаптопы, Ауч Патата кажа, зараз самы лепшы варык на пару месяцаў, потым і на лаптопы задзяруць кошты. Я вось тое самае думаю, Пататыч, таму што, памятаеце, можа памятаеце, была крыза такая ў Беларусі ў 15 годзе, калі скочыў даляр. Вось, і таксама рынок не адрэагаваў вельмі хутка на гэтае падвышэнне даляраў і гэтак далей. Некаторыя тавары можна было набыць удвая-утрая танней, чым яны ўжо сталі праз тыдзень, напрыклад.
Мне падаецца, вось гэта тое самае адбудзецца зараз з лаптопамі. То бок ёсць партыя, прыйшоўшая, напрыклад, у мінулым годзе, яна зараз вось акурат такія каштуе па 2000. А вось, і праз некаторы час яны проста індекснуць у яе ўсё. І да пабачэння. Ну што? Лаптопы і прадаем потом. Так, быў такі бізнес. Куплялі тэлевізары, лядоўні усялякія, лаптоп, тое самае, ўсё, што было таннае, потым перапрадавалі, каб збіраць грошы. Так мы разумеем, куды нам трэба зараз? Любую Я выбірай нічого сабе. не Зялёную. Я ўпэўнены, што будзе іншая пачвара. Калі я добра памятаю, гэта зомбі павінна быць, калі раптам дух зноўку у нас паўтарыўся. У нас у мінулы раз быў дух, зомбі і трэця быў дрон. Тут ёсць destroy the area difficulty hard. Пурбай, так, менавіта той час. Было не пазбавіцца, ну цяжка было пазбавіцца, але ж неяк захаваць грошы можна было. Усё? Абраў? Браў на смерць. Каточак, тое, што ты не бачыў яшчэ. Калі мова ідзе пра дрона, гэта такі круглы, нібы куля, як у партале. Памятаеш, там быў адзін такі з Там плечнікаў? тэрмінал, я выбачаюсь, тэрмінал звонку, які можна кастамізаваць гэты заралёт гэты. Так, круглый Заралёт дрон. яшчэ можна камістамізаваць? Так, можна Так, набываць. на звонку. А што он дадае? Та нічого не дае. Знешні выгляд. Розовый пафарбаваць? У ружовы. Ружовый. Блакітна-ружовы, усе як у Еўропе, слухай ваши. Ну, так... Абы не шэры. Фоксі засуджує, ну. Фоксі за шчирий чорний або червоний, усё. Без варіантів. Фоксі за червоний зовсім. А чому не рудая? Червоний. Здається, гэтай. Руді. А, руди. А, руди кот, я зрозумів. Шагрель, гэта ти руди? Ну так. Мені сподобалося, до речі. У вас цікаві стосунки з Фоксі, мені такі, ну, криху часом я відаю, такі, що? Коли чую від Фоксі. Але мені сподобалося, як я глядів нейкі стрим, і вона на тебе нешто там покрывдилася. Каб тебе блохи зжерли. Я роготав просто не мог. Ну, я уже такой час чую. Так, ну... Тут no weapon beep. Майте Что, на что? увазі. І no explosion. Біп-біп. Біп-біп. О, дякую за фоллоу, шановне. Дякую. Хтось там фоловиться на фоні. Ну що, кнопочку стиснуть? А, у нас Усяслав для гэтай ролі. Да, я Тиснуть уже, эту здається, кнопку. усі кнопочки натискав. Кожен раз понатискав. Так, я нагадаю, Каточак, калі гэта будзе зомбі, ўсё проста, страляй, яны забіваюцца. А вось, калі будзе куля, як у партале, памятаеш, там такі быў? Там быў такі падобны на гурок, вось, і на кулю робот. Дык вось, на гэтую пачвару трэба энергетычная зброя, і нам яе ніяк не забіць зараз. Галоўна, мне здаецца, гэта капсулю знайсці, актываваць, каб можна было некалькі крэдітаў і пагуляць некалькі разоў, так? Ну, не крэдітаў, а некалькі разоў быць адрэспаўным. Так куды вы за мной бегаеце? У мяне картанізм прасторавы. Всё. За тобой больше не бегаем. Опа, я знайшоў. Так, активуйте, кто не активує. Каточок, активуй Так. собі, коли ласка. Я махал яшчэ раз спытаць. Зачинено, не? Еще? И уже все уже. А, почему у тебя один киса зачинены?
Вон там А тут ще- електричність уже есть, так? Дають уже електричність. Частково ёсць, ну я бачу. Ще тепер писати. Штука пишеться. Ну. Припишуть статтю. Про 24. Так, мне компьютер подрубать? Ці як ви? Ага. Ну, я себе капсулу активував. Ви всі собі Я активував капсулу, так. Усі активували. Добре. Можна помирати. У нас кодекс 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, до речі, пошвар, а Ой, не це 10. роботи. Роботи? Ну все, будемо напроти бігати. Так, О, так. куля. Ой! Ой. Бежим. А вы поглядели, Вы где воевали лежит это вуховка? Не, яна активованная. Бежи от яе. Я не поглядел. Ну, это difficult. Чекайте, а мне что робить? Яна буде за мною льотати зараз і нічого не дасть зробити. Ну, просто Что зникло у меня перед очима? бігаємо. Я не бачу. А де вибуховка? Блекбоксу. Чи нам не блекбокс потрібно, що нам треба? Перезапустити руховики нам треба. Яна тут, бежи. Перед вибухом. Слухайте, мне здаецца, тут падыходзіць тактыка, калі адзін звяртае ўвагу на сябе і бегае ад гэтай пашвары. Годен. Цалкам. А двое будуць займацца гэтай справай. Рухавікі актываваць і все такое, усё, ён не злавіў. Ой, не хапае, да рэчы, вынослівасці. Ну я ось подається стаміну якраз таки грейдзіл бо. Быў грейд. Так, на стаміну. Я не розумію, куди там нам ісці потрібно. Ну, до руховиків, Макс, певно, я в машинері Ай, бляха, пайшов! Калера. Так, ён каля вас, правда? Ён мяне кінуў. Ну всё. Ладно. Карацей, трымайце стаміну у цалкам. Усё. Шагрэль таксама здох. Карацей, каб яна была на 100%. Толькі пытанне, як... Ханкі, так що норм. Калі яна на першым узроўні, як я ад яго адбягаць? Я не разумею. Так. Я ж... Не трэба яшчэ шукаць одну капсулу? Я ж магу ўсё роўно з гэтай адраджаць? З гэтай, так, але тут абмежаваная колькасць рэспаў. Ну так. Ага. Микронтел... Можно по одному разу помёт, да? Рынка DRAM увясціла выхадзе з спажывецкага бізнесу, каб засярэдзіцца на пастаўках DRAM і SSD для кампаній у сферы штучнага інтэлекту. Ну ось. Так, тут няма ніякай зброі. Крэдыт толькі. Я тільки вийшов, а тут уже ось пішло. Дзе Engine Bay? Машинерия желтая такая, так разумею. Engine Bay я не Это не арморы бачу. жоўтая. Так, яно ж звычайна вось праз пакой цэнтральны. Вось, я зараз да яго іду, потым налево. Я зараз у О, я зноў памёр. машинерии рушу. Памёр? Цябе забілі? А, так. І што Мені тебе... подобається те, що з роботами тут увогуле без, ніяк їм не протистоїш. Так, трэба бегчы праз дзверы аўтаматычныя, то бок трэба бегчы адразу ў дзверы, каб ён цябе наздагнаць не мог. І ён праз гэтыя дзверы тупіць. Ён за мной. Я увогуле не туди пішов. Твою мать. Кора контрол. Усё, у меня стаміны нема. Иди нахер. Не царапай. Бежи, ну, хлопец, бежи.
все догнал. Марвел, мамина царапинка. Так, Мумрайка на руках носили, ага. Как птеня. Взрослые. Так, у нас остался один респ. Мы так не выживем. Там они еще Ушел один. не готовы для... Так, Для мы для роботов гэтага не готовы, гэта факт. А, Бо ён нас даганяе і ўсё. То бок трэба, каб у нас быў бег лепшы. Гэта 100%. да курва, ну серьезно. Усё, у нас нема рэшпаў. Трапіўся, так? Я просто знайшоў рычаг, нібы які трэба праціснуць, і ўсё, а ён такі пазаду. Дароў. А я нават не разумею, мы зараз што робім? Трубу, каб у нас гэтыя рухавікі Я пайшлі? спусціўся ў нейкі затоплены адсек, знайшоў там трубу нейкую. Блядь. Шо, ўсё? Ён там стаіць, чакае нас у гэтай машынары. Акурат на ўваходзе. Дзе? Я не бачу. Нават збегчы не змог. Вон там, унізе, наперадзе. Ну все, я сышоў. Ён цябе знайшоў, так? Ну, мне падаецца, трэба зліваць. Шагрэль, ты як? Ну, так зараз давайте. Ну, зараз. Да я ну все равно нас заб'е. Я ўпэўнены так, што ён нас заб'е. Ай! Мейнкор. Можна не в мяне не страляць. А, 2 трубы трэба адрамантаваць. Трэба ведаць, якія шлюзы там і працуюць, якія не працуюць. А, ну божухна. Дзякуй, стрімер-бот, за тую памылку, якую ты мне зараз выбіў. І расфокусіў мне бывае? гуню. Карацей, у блакітнай трэба 1, 3, 4, 5. У блакітнай. Ідзе гэтая блакітная. Так, ну ўсё, ты сам. Ось, 1. Ну, Я на... позаду. Ужо тут? Так. Пайшоў. Пайшоў нахер. Пайшоў нахер. Пайшоў нахер. Пайшоў нахер. Я ж не збегу ад яго, правда? Мне ты збег. Позаду не бачу. Ты чаму Збег? збегаеш? І он мяне адчапіўся? У мяне была поўная гэтая... Стаміна была поўная. Бля. Давай. Пугайтеся, готовы. Давай. Давай. Так, гатавалі. І колькі мне тут чакаць? Вось цікава. Запарыкадаваўся. Так, ну я чую яго. Один, зусім один. Ну, ён жа ж тут, він не сыходзіць, правда? О. Ты такі убачыў, што адчынена. І пайшоў да мяне, курва. Не, мне падаецца ўсё ж такі, трэба суіцыднуцца і ўсё на гэтым. На табе, на. Эх, собака. Не, ён імбовы, на жаль. Яго ніяк не застанець нічога. Вось, бачыш, мы, дарэчы, нават калі на мінулым складанасці гулялі, удваіх мы не змаглі. Адзінае што, нагадаю, калі я бегаў па кабінеце, памятаеце? Там, дзе актывуецца кампутар, то можна было бегаць па крузе ад яго, а 2, адпаведна, робяць гэтую задачу. Тое самае, што мы зрабілі, памятаеце, з гэтым чужым. Які тупаў так. Я ў машынары ад яго схаваўся і бегаў па коле. Чому куди зараз? ВРВ вітанки. Наступ на весе. Надо сесть гроші, мені здається, там за гроші, ну.
грошы нам вярнулі. Грошы вярнулі? Ці аднялі? Ну вось мне цікава. Ну давай паглядзім, што за паляпшэнні маюцца. Апгрейды. У мяне 4500. Не, на нулі. Нічога не аднялі, нічога не далі. Мінімапа каштуе 1000, а вось стаміна. Давай стаміну возьмем. О, мне хапіла нават на мінімапу. Другую. А вы там набылі што? Ці я паглядзеў гульню? Так, я паглядзеў гульню. Я паглядзеў гульню. Блін, ну шкада грашэй. Нават 6 еўра. Шкада. Я пакуль не набыў ВРВ. Я пакуль не набыў, я яшчэ думаю, я яшчэ не згодны. Зразумела. Я просто, ну, у гэтым месяцы шмат заданаціў на падтрымку, таму трэба падумаць. Я спачатку ведаеш заўтра дакладна Роудкрафт. Тут нават не абмяркоўваецца. Вось, а наконт гульні я яшчэ падумаю, як набуду ўсе падарункі дзецям на каляды, то там будзе бачны бюджэт, і калі што, то я набуду. В любым выпадку там ёсць як-то это гіфт. Падараваць гульню можна. А мабыць, хутка абвесціць гэтую Christmas Fair. Вось і гэта трэба яшчэ так. Бо я на гэта спадзяюся, падарункі дзецям таксама павінны быць са зніжкамі. Інакш, ну, у мяне гэты бюджэт цяжкавата будзе склеіць. А вы як гатуецеся ці не? Да святаў. Да святаў. Ну. А я што? Каточак. А я нап'юся і спаць лягу. У цёпленькім. У сям'і 2 кота ці жонка і вось можа сабака будзе. Будзем усім трытмацца гэтыя вкусняшкі набываць. Так, а вы ўжо ўзялі місію? Не, яшчэ не бралі. А чаго мне это вісіць? Kill the Вот это specimen. можна взяць kill specimen, как на difficult, normal. А давай. Будем браць? Так, давай. То бок штосьці можна забіць нават тут? Ну, я апроч каго? Толькі зомбі мы забівалі, правда ж? Усяслав, больш нікога мы не забівалі, нікога не атрымлівалася. Так. Толькі зомбакоў. Я кому-то буду. Не чутно? Так, я сабе тых падарункаў накупіла, які спаць, він з намі будзе, ён абяцаў. У сэнсе з вамі. Стрым будзе? Ну, на стрыму, так. Ну, папярэднім будзе так само. На каляды? Увечары? На Новы год. І Новы год? Каточак, дык ты адзіны? Ты самотны? Хэпі. Фоксі задаволеная. Ну так. Ён не самотны у яго і мы. Вот это правда, так. Куды ж ад вас падзецца? Сапраўды, захацеў бы ты не адбіўся б. Не, ну. Эх, мячик не прилетел за нами. А я его поклал на приборную панель. Ого, вырве ты мне Wildlands закінеш? Адшмурыць. Дзякуй вялікі. Давай паглядзім, што гэта будзе. Ён ужо спаліў усе свае соцсеткі, чаму? А я ў сэнсе спаліў, што гэта маецца на ўвазе. Это ТГ, шо? У Фокси ведаем ТГ, записываем. А, у сэнсе спаліў, што даў доступ. Вось яно што. О, мячик прилетел с нами. Так. О, лежит. Где?
Ой, на панели лежит. Я только достать его не могу. Ага, земля з нами пайшла. Добре, пошли, нам треба забиватися. Тут когось забивати треба, я штось хвалююся криху. Ну, YouTube, в сутности, я завел вот это самое, телестрим. Discord, так само. Ну, хіба що особисто. Усяслав? Ну, Так, я не в ту дирку пайшов. Усяслав, коли ласочка, де ви там? Ваша кнопочка. Хлопці, кого забивати будемо? Хтось це розуміє? Я не веду, йдіть першими. Так, активуйте капсулу. До речі, зауважте, що світло ёсць. І що? Може, це знову робот? Не, так ми ж робота не заб'ємо. Халя, може нам дадуть гэту енергетичну зброю? Пам'ятаєш, ми читали з тобою. Ми ж з тобою, Панелі? пам'ятаєш, читали гэты, як ён завецца, Мануали? мануалы гэтыя, так, на караблі. І прачыталі, што нейкая энергетичная зброя. Здається, може, коли ти там уже по заданнях можеш себе набити її. Не впевнений. Ну, їх КВ. КВ. Подається по вентиляції хтось бігає. Так. І гэта будзе вялікі той. Тупае. Чорны, памятаеце? Ой, я не туди пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І він побіг у ваш бок. Побіжи за мною. Дык, а што нам Що? рабіць? Нам трэба спачатку ж паглядзець задачу на місію, Задание. не? Raid finds the weapon Я to kill the забыл, target. See the full map on the command desk. Тут есть какие-то частки зброї, які нам потрібно знайти. Вам треба вернутися на головну мапу, поглядіти, тому що... Ти до нього пішов. Так, я йду у армори, я бачу на мапі армори. Ні, тут головна мапа, ні? Wait. Все загинуло? Вижу. Я просто не тим шляхом усю что пішов. Я думаю, може просто на травые двери можно достаться, да ты это хочешь. ПЛБ. Find the weapon to kill the target, see the full map. Тут есть две якісь-то зброї в одним місці, і дві зброї там, де гэтые вентили. Да ёма, иди нахер. Стамина! Ну все, я скормил катошка ему. Я побег. Лазерган, electrical Ну, gun, шипишь ты. crossgun, flamethrower. Все з'їв. Було би добре за фростганом. А я казав, Фокс, що... Я першая хера в житті. Так, куди тут ісці? Де командний пункт? Треба назад ісці. О, до речі, дякую, Фокс. Я вже і забився об этом функціоналі-то. Я ж дагэтуль яшчэ б загінуў бо тому треба не давай. Вячеслава, ти де, до речі? Авангардист. Я ось тут. Ага, Я то бу- Турист. Пойдемте поглядим на эту мапу. Давай. А, командек, я на... Боже, ну все простей было. Ну, ми ж завсёды ідем там електричність включать. Ну і гэты деталі місії. То есть респаун, все респаунились. Ну так. Ну, мне Ось, там і нічого. тут, мені здається, треба, є 4 зброї, можна ось, то есть 2 можуть набити, мені здається, легко. О, бляха, гэта ісці туди. Лазерган. Ага. 1, 2, а тут наверсе що? Там фрост. Frozen якийсь, і енергетик. А ось Ну, як енергетична туди зброя потрапити? гэта супраць робота. А на гэтага што? Мені здається, любая. Главное, головне, кап Лічиш? дойти і забити. Extraterrestrial small size. Гэта не тое. Огнемет я...
Мне падаецца, ён large, правда ж? Ён же самы вялікі, Corrupted Robot. Дарэчы, Corrupted Robot... Короче, трэба. Гаус Так. гарматы. From behind Ой, move з гаус гарматы у silently. мяне асацыі гэта вось гэты Curious is чыстае неба, intimated, please стралец from гэты fire. бегаючы, придурачны, Booked баганы. Палаючая Isolate дупа. target. The Progress easily gives up pursuit. Що ви тім вирішили? Що гляжу побіжав кудись. Аеробібіс у Which is проходженні with Анна. distinction by Дирижабль? А, дякую, я дирижабль. Макс, Роздався ти в шириню і полетів. Я Як пішов у виглядає? Мерченері шукати Флеймтравер. Ну, карцей визволити вогнемет. Я прапаную Flame Gun використовувати супроти його. Ну так так, Флеймтравер є ті, як він зоветься. Я і пішов по його. Ой-ой-ой. Як Так, ён за мною, я за мною, ён за мною. Ага, Ага, гэта што? Так, сюди у будь-якому випадку треба ремонтувати труби. Журнала. Core Control. Хаця я його тримаю тут зновку. У центральному гэтым хабі ён кідае лёгка змагацца. Ну, не даганяе, карацей. І яго можна трымаць тут, калі што. А вы знойдзеце гэтае зброю ці не? Ну, я А, пайшов шукати. Падаецца, що так. Ну я пайшов за гэтымі. Які замаражвае электрычныя. Дзе патрэбны... Я прачытаў зараз, што ён баіцца вагню. Таму Так? лепш флейм шукайце. За флейм пайшоў шагрэй. Ну, я ось шукаю шляхи. Там не павінна, мне здаецца, удвояк. Лепей. Легче. А што гэта робіць штука? Божахны, як жа ж добра, што ён не пераследуе доўга. Што стаміны хапае. Правильно, а? Ну, щось мяне доўга ганяў. Ага, дзверы перакрыты ў любым выпадку. Вера. Так, ідзе ён. Ты давай гэтае. Дуже корисне. Які хітры. Ось собі кулемет знайшов. Автомат докладней. Ён не патрэбны, ён не нашкодзіць яму, мы спрабавалі, памятаеш? Мінулы Ну, я раз. так У нас... Трошечку запавольніць можа. Ён толькі... У мяне ён, дарэчы, троху бянтэжыўся, калі яму страляў з драбаша. Колькі там 5-6 разоў ён тады спыняўся. А так... Ну дзе ты там? А якія трубы трэба пераключыць, каб адчыніць? Херня. Собака дохлая. Покрыўдзіўся на мяне. Давай, марудзіла, даганяй. Не працуе. Хлопцы, як справы у вас? Вы там шукаеце ці не? Ніяк. Мне вже голова кругом ідзе. Ти може Я везем? намагаюсь потрапіць у Ага. Мерченері глибей. Справа там і у тым, що там треба труби адремонтувати нейкі. Two pipes connected. Please check the core control room. Мені здається, може шагрей ну-кась. бігче зараз. Всі. Каруселі, бляха. Чаму зноўку я гэта раблю?
Я не ведаю, так можа все разам пойдзем? Не, ну ён нас просто працісне дзе-небудзь у калідоры, разумееш, і ўсё на гэтым, гамон. Добра. Трэба ж все ж таки прайсці. Хочацца гэтыя 5000 атрымаць, не? Ці табе не хочацца? На табе. Ой, так, першае, Давай, давай. трэцяе, шостае, сёмае, восьмае. Дзякуй за фоллоу, шаноўная. 1, 3... Макс, ты можешь прибегчы, мне здаецца, мы можем побегчы до О, я знайшоў толькі первую картку. До Шагрэля? До Шагрэля. У меня есть зброя дробовик. Я ж, ну, Не кроме там хлопец, я на штурмовой- спыніць толькі. Ну, ён, мне здаецца, будет спынять, он будет заходить в вентиляцию. То есть он не будет забивать ее, или будет час, как мне здаецца, загадки гэтай вырашаць. А гэта падвышаная складанасць, не забывайся, можа не будзе ён у вентыляцыю А может скакаць. не будет, а. Давай ўсё ж таки надзейны план выкарыстоўваць. Я ж сабе прапампаваў, падвысіў гэты ўзровень стаміны, таму я ад яго пабегаю яшчэ. Ага, добра. Я ще третю зброю. О, пані знайшов. Богема, вітанки. Дякуємо. Так, Ой, Прям стримуття. 6-1 викреслив, зостається 3-8. ой, блядь. Ай-ай. Штосьці я занадто близко його до себе подпустив. А, тут труба скончилась. Каточок, як твої труби? Давай статус. А їх треба по кропках ктеявать, там не все так просто. Там Червоная блакитна у тебе труба, ці що? Як позначить? У мене тут автомат ее как для ожидающих. Крутей, там 8 кропок на кожній трубі, і треба усіх привести до зеленого статусу. Тобто треба бігати вздовж труби і протиснути певні переключальники. Так, тільки відповідне, бо головний комп'ютер тобі покаже, який червоний номер. І ти треба перевести у зелений. Ти поглядів, який номер, правда ж? Ну так. Добре. Я ось і записав у чат. 3, 7, Молодчинка. 8, так. Ухваляю, це добре. Один побач. Ён побач. Усё, я не буду больше стрелять в его. Курва. Его турборежим подключается. Ой. Так. Пробил 8 что? А где 8 переключен? А что? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, что стих, это зусім было близко. Пойшов нахер. Я зараз очень покой, там где гэта замораживающая зброя. Усё, мне гамон, хлопцы, мне гамон, это 100%. Всё, третий гамон, Ён мяне то- б'е. Ратуйся. Та не, все. У нее стамины не хватило. Бегши, мы зараз будем попутывать. Пришел, я ось отчин... Усё, ён до вас пайшов. Кто-то крикнул только что. А ты яго лупі? Не, нема зброі, Фоксі, нема. Ён толькі супраць крупнакалібернай. Можна было 5 разоў у мінулы раз, дарэчы, нагадаеш, толькі мінулы раз. На мінулай складанасці 5 разоў у твар яму страляеш, і ён сыходзіць. Зараз червоную буду обновлять. Там 3 было 247 Фокси писала, так? Так, а дзе вы? Боже, ну як вас знайсці? Адзін там, другі там. Так, я отчинил там, где есть... Я спадзяюся, можно пройти и взять Так, я хочу паглядзець. молнию хочу зброю поглядеть. и замораживающую. Ты 2 зброі возьмеш. Не, Каточек. две, ну, может быть. Я червоную трубу зараз буду дороблять. И... А ты одну зброю береш, так? Ну, я иду по вогнену, я нацелюсь на яе. Ведаючы усялякія горары, пабачыўшы выгляд гэтай пачвары, я адразу зрабіў высновак, што яна мусіць быць уразлівай да агню. Бо звычайна такого кшталт Так і ёсць. спальваюць. Так і ёсць. Гаўно? Ты пра што зараз?
Давно. Ну, за мной бегае. А, усё, добра. Я пабег тады глядзець, куды мне трэба. Так. Карціна, всялякі выпадак распавяду, што ў мяне адбылося. Я яго заблізка да сябе падпусціў праз тое, што страляў яго з пісталету. І ён рэальна падрубіў турбарэжым. І ўсё. Я просто ўжо потом не змог ад яго адбегчы. Разумееце? Якое лайно? Не, Так, нібы сышоў ад мяне, там сюды і направа. Не сышоў. Усё, так, мы ідзем туды. Не сышоў. Не сышым. Усяслаў, ты як? Я не ведаю, мне здаецца, я спрабую пайсці туда, дзе зачынена ўвогуле, я не ведаю, як гэта адчыніць. Вентыляцыя, Не, можа, мабыць, не. А? Мне Вентыляцыя? падаецца, там у гэтыя пакойчыкі толькі па вентыляцыі траплялі мы. Ну вось трэба зразумець. Ой. Лампочка. Ты жывы, я бачу каточак яшчэ, правда ж? Так. А я спадзяюся, я зараз Мяне дайду. добра паліцца цераз тое, што ён па вадзе крочыць, я чую, як дзе пазіцыю яго на... Так, 2, 4, 7, да ё-моё. О, 7. Давай, націскайся. 2, 4. Дык трэба гэта прыціскаць. Так, Ты? і зараз у правы бок. А тут нельга прысядаць, так? А, ёсць. На С, на С. О, слухайце. Зразумела. Не працуе. Манет. Ну тут труп просто до холеры, трэба глядзець усе. Я просто по одному колу яго ганяю і не магу адысці цераз тое, што ён... Не, гэта мы самі Глядзіш. раскідаліся. Блізкаць, фу. Пайшоў Петр. 4. Засталося 2. А вось і 2. Все, адчыняю маршынеры. Що, страшно було? Розкидало нет самого початку. О, здорово. Хто? Навошта? Що на вошта? Ну ён нас перахапіў, гэтая пашвара. Тут адзінае выйсце з гэта. Усё, ён за мной бяжыць, калі што. Я получил. По колу можно его пробегать, он потом отшепится и можно что-то робить. Право и прочь. Сука. Что, схопил? Не, схапіў, усё. У меня уже стомленасці нема. Усё забівае. Курва, догнал. Это Фокси. Господи боже, блядь. Мои нервы. Так, чекай, куди? Туди. Усяслав, як справи, може ти хоча б зброю знайшов? Хоч якую? Я просто на увогуле не разумею, як потрапіць. А, можливо, сюди. Спадзяюся, може бути, я знайшов ту вентиляцію, яка выведзе У нас 3 респа. Нейкі Alien Isolation. Так, падобна на гэта. Вось гэты монстр менавіта падобны на тое.
бо по вентиляції бега. О, я На знайшов. вугільня Ну. файна. Вугля. Так. Так, усё, я адчыніў. Каточак, Машыны. калі што, банкі я каладу пасярод калідораў. Раптам ён будзе бегчы, Ага. каб пад ім можна было падрываць. Все ж таки, Ой-ой-ой. Ой-ой, як тут Загон. яскрава, да. Що за гук? Ой, а не заб'е, не заб'е, не заб'е! Все, я знайшов зброю, Забіла. яка... У мяне там з мяне О, выпала... Я бачу, я бачу. Так, а як? Халера, дотрымлівся з іншого боку, треба було пройсти. Говно! а не, слухай, а толькі на фул стаміне можна прабегчы, чуеш? Шаграйль. Я праз кор-контрол пройду лепей у Engine Bay. У мяне тут побач рэз. Подумал в этот момент, я думал. Так, я Паровозці у карацей, мяне? калі Ні, ты, пакуль каток, ідзеш за вагнепальнай зброёй, я іду за А, лазером, я позаду добра? тебе. Так, это гук. Так. О, все. Чекай, а я на що тут тут? А чому так довго? Што доўга, што? Вы што, у трусіках супрацьпашвар? Ну, плюс-мінус. Ну так. Там я ёсць у зараз нас за- адзежа загіну. нейкая. Я нават побачив, як ти пробіг, я за тобою. Так, я А, ўжо так ти тут. вже до Флеймтрайвера дійшов, до речі. І не да флейм, у мяне лазерган. Калі што. А чому гэта не працуе? Што не працуе? Ну, Халера. Чым ты яго біў? Ну, електричную зброю знайшов там в гэтых пакойчиках. І Так, нічога не такое атрымалася, з так? двох? А що їй так мало зарадив? Я чую, як яна пішчыць, але адсюль яе не дастаць. А ви знайшли якусь? Я каля лазергана поўзаю, ён недзе тут непадалёк ад мяне, але я пакуль не знайшоў яго. Пойду що за фрос бегаю. Мабыць, тут унізе. Гаўніна. Шаграйля забілі. Так, у нас хоць засталося штосьці? Пачканыя штаніны на засталіся. Так. Лазерган ёсць. Ти казав, що флеймгаун потрібен, не? З вогнища. Так, ну але ж Шаграйль ішоў. таки був, куди ти забіг. Він десь там був. Глядиш по мапі, а. Шаграйль казаў, што дастане флеймган. Ну, уже не достану. Чого там? У меня что не будет. Чекай, куди тут Так, хто заходить? живий зараз? Тільки я і Макс? Ну, вы удвоя живые, а я все. На тебе не хапіла распаўну? Ну так, вы опушні. Бля. І у нас флеймгана нема, правильно? Ну, Флеймган, вось усе на месцы, ён быў якраз таки біўся памёр у тым месцы, дзе гэты самы. Ну, я в будь-якому випадку зараз туди пойду з другою ж зброї, яка Ну, калі може... што, я ўжо усе набоі з той гэтай маланкі ўжо выкарыстаў твае. Так і добре. Всеслав, ты ідзеш на тую кропку? Ну, мне падаецца, що у нас є один шанец, я туди... Мне здається, нам потрібно було трояк ісці до флеймгану, коли почитали Адразу, гэты думаєш? нападки. А Ну, не може розбігатися, кожен брати гэтую... Тому що О боже, ну что тут за место такое? електрична зброя, вона нічого не нанесла, мені здається, гэтай. Угу. Яна яго троху запавольніла была. Один раз, другі раз, ну... Потому что не выжил. Ну і побіг туди. Так, а де вона тут? Ось тут? Ну, не ведаю, дзесь у гэтай мяжы, дзе ён ж пазначана чырвона выглядае Я кропка. Есть на шею. Што, а як не стаць? Чекай, куди? Сосед. Я чую, як пішить, як залізти. Я не в той бок пошел. А, это моя. Ну, это я возьму, на всякий выпадок.
Ой, блядь, он недзе побач со мной тупая. А как залезть сюда? Ну вось гэта я не ведаю. Вентиляция, это что здесь? Ты так смело ходишь под вентиляциями? Танчики. Ты ўзяў? У тебя флеймган? Не, тут потребно на Трэба неяк другі вышэй поверх. дастацца. На Ну, другі поверх подняться. На другі паверх. А, вось тут, мне здаецца, про Engine Bay. Ну? Во. Так, ты упэўнены? Там Ну, observation, дзе напісана, Ладно, ты ещё маеш ты на пабег. увазе. Вось тут поверх. Не ўнізе, ты унізе Не, ўсё зараз даследавалі? Уверх побег. Зараз подхоплю зброю, скину, може, буде две. Одна буде замораживать, другая... Не, ну заморозка, мабыць, не спрацуе ўвогуле ніяк. аж патэтна Вот. з першкамі. А я зноў без апгрейдаў застануся. Я ж калі паміраю. Пазад ляжыць. Во. Ты мне Я ж калі ці паміраю, я ж нічога Вячеславу? не зарабляю. Ну, такі скам. А де, как я зараз знову бегче? Чому не ту прыжку? Чому это сколько? Это флеймган, так? Ну, выглядае нібы так. Ён тут. Что за emergency box? Contains... Turning emergency. Кто-то бегает уже. Ён тут унізе со мною. Я бегу вниз. Зараз. Так. Нам трэба тут неяк яго па коле гэта матаць. Адзін на сябе адцягвае, а другі ў яго страляе. Ён тут. Бляха-муха. Я бачу, як тримаєш гэты лазерную зброю. Бігаєш там собі. Лера. Я тебе скину заморазу. Такая. Як ти? Ой, я не ведаю. Мне падаецца, не добівала. Я ще скинув Електричною. О, пайшоў падпал. Ну я не ведаю, мне... Ну, пакуль гарыць. Я це на тебе загрився. То й добре. Смалі Та я- його. Ой, Ну я коцнув. Дід Максим тримає зброю, там десь лежить на флейм. Пробую його сам забити. не пробіває наскрозь. Ти Серйозно? не підпалює. Мгм. Ну там небачная стена. Модель зачинена. Уявім, що там школа не бачная. А, до речі, там школку не вивод її. Та ёб твою, а што гэта за пукалка такая? Ну, яна і треба адносна побач. Ну, вогнемёт. Подпалив. Адыходь. То бок трэба амаль што абавязкова атрымліваць па храпе. Я правильно зразумеў. Ну, можна ўсё ж таки неяк кайціць. Ну, просто трымаць на пэўнай адлегласці і падпаліваць. Ну што, ён зраз? Ой, я подумал, ён здох. Ты чакай. Ён Там гарыць може куля яшчэ? ще скончиться. А што за нахер? А, ўсё. Мне армары А, патрэбныя. Армары патрэбныя.
Не нужно, я думаю. Кап тебе лихо. Бегать зараз. А обновить стамину и потом выбегать. Здорово, Фільм Андрей. І то. Не, ну насамрэч дупа не горить, але крыўдна, що все ніяк не зроблю. Слухайте, а армор где тут находится? Так. Да, Ну, ну. треба його виводити в коридор. В коридорі є шанс того, що він пойде в вентиляцію. А тут вентиляції немає, він не заходить. Crew, engine. На вуголь, мені здається, не заходить чомусь тут. Или заходить. Engine B, inf... Ну, або зараз почалася яка-небудь стадія, і ну, увогуле не сидя. Так. Армори хто бачить де? Ось я бачу її. Нас можна не питати, ми привіти, ми не бачимо мапу. Мапи не А, у вас нема мапи, так? Не підкажете. Так, ну і треба вертатися туди ж. Кругом. Так. Але ж аднаго гэтага папая на колькі атрымліваецца. Колькі разоў мы падпалілі? Давай, ты дзе? Но больше все ж таки пошла кудись не то был. Полетела. Чуєш ти? Де Я я? вот треба десь і під вентиляцією вийдуть. Може, що вентиляцію пішов, я вже не тут. Повинен з'явитися. Ён же ж неяк все ж таки приходить до нас. Ну, сюди, Сюди. я маю на увазі в реактор, но мені подається, його просто приводили. Стрикери уже з коридора, где... А, не, ладно. Во, бачиш. Ой, бляха, каруселі. Ми в ньому дерева. Може, треба напалмом, покуль не горить. Ущен, тримать до конца. Але ж ён будзе біцца. Но Ось, глядзі. Я штосьці протупіўся. Може, він безсмертний? Не, ну місія називається «Забій». ну, можеш доходить ніби підчас стрільби? Зараз каліну горить, Рухаться треба назад. підпалити, може ще раз. Давайте так, я його яшчэ раз падпалю. А ўжо гэты магазин я яму просто ў вочы і ўсё. Добре горить. Добре шашлик буде. Так, зноўку армары, калі што. Ёй яшчэ горшая думка армары пазаду. Што можа трэба скамбінаваць вось гэта ўсе Зброю. атакі. Хтось б'е з аднаго, хтось з іншага, пэўныя элементы. Вершина камня.
І яким чином заморозка з чим? Наприклад. Ну, заморозить, подпалить. Подпалить заморозить. Ноги заморозить, голову подпалить. Тут хтось підпалює, і потім ще це як зникає може щит, і ти можеш звичайні кулі використовувати. Ну, есть такое, так, может быть. Он же отсюда выходит, правда, у нас? Зирай, да. Я ж кажу, тут вентиляции немає. Тут тебе через коридорчик до его. Як там було? Гей, ти! Да-да-да! Виходи! Так подається. Спрацювало. Ну. Ну на тобі, короче. Нічого, я витримаю. Ну ось і все. І гэта вже які Я четверті? його зараз з звичайних. Со звичайних? Ну, Калін горить. Мені здається, лазерна зброя так само. Ну, вогнище дає. Я на його просто спиняю, як бачиш. Ну, анімація така ж. Ну, задоволенный он не был. Анімація такая, що означає, що... Єдине, що я не горить. А там було так і написано, що ви використовуєте флей? Так, Флейган? так, так, так. Мгм. Ну, тоді... Не поспеешь. Типа ён уразлівы на флейм. Ну, гэта не важно, паспею ці не паспею, але ж незразумела. Ўсё ж такі, бачыш, ён нібы аднаўляецца, а нібы і не. Яхавая. Зброя тільки одна. А У нас, па сутнасці, што засталося? Толькі лёд, правда, на яго? Больш нічога? Я думаю, що гэта... Ну, може, тільки для каб спиніць яго? Лёд, каб спыніць? Ці ўсе ў траіх трэба было адразу, адначасова яго біць? Може, Усім. так. І хто б яшчэ гэты пулькі падносіў бы? Не, ну тут же нема такой механікі, каб падносілі зброю. Я жартую. Так, што робім? Што робім? Яшчэ одну місію ці разыходзімся на сёння? А что это правда? Можна яшчэ одну? Давайте яшчэ одну. Саксесу якого. Саксес. Табе не хапае саксесу? Ну, саксесу. Гэта да Тацяны, мне падаецца. Ну, так. Що у нас тут? У нас з'явилося більше гэтых баунті. Тут difficulty. Ну, може все ж таки поспробувати забити Почвару. На місію пайсці. А на якую складанасць толькі? Давай так. Ну, difficulty normal. Kill Давай. this man. А ёсць лёгкая, але каб забіць? Ёсць? Зараз погляджу. Ёсць? Я не ведаю, ты ж глядзіш. Трапки skill, але тут normal, no explosive items. 1500 усяго? Не бачу, каб було легке і каб було... Экстрада, destroy area, extract area, extract data. Короче, ні халяр нема. Каточек, кредити маються? Да я ни холера не зарабляю, я сегодня... Давай Шо, легкую. Я же отъезжаю, я ничего не зарабляю еще. Усяслав, давай легкую місію. Каб виконати можна було. А то ми зусім як бомжи. Там, Гэта пачатковая за 1000. Мы ее виконали, подається.
Есть экстрайк дейта за 2,5. О, давай, 2,5 подходит. Поехали. Хоць на штосьці, але гэтых грошай павінна хапіць. Некалькі місіяў лёгкіх, там ужо будзем абіраць сярэднія. Але, шчыра кажучы, я думаю, што будзе лягчэй. Ну, А- папярэдні раз там так шчоўк. Ну, неяк Сёння так, гэтую скрыню вы ўзялі, прынеслі, і ўсё нармалізавалася. А от Шпатата кажа, можа без трусікаў хутчэй было б. Ну, мне падаецца, той бы быў толькі шчаслівейшы ад таго, што ты бачыў яго? Якія ён пенетрацыі робіць? Да. Може. Забой, больше хотел. Што кажаш? Не, это я А, он в чаце. Але забой табе будзе складана. Як ён быў нават. Ну так, там бойку складаней. Хоць і за метры, але там цяжка выцягваць. Тут ведаеш, ось стал падаецца з гэтым флеймам цяжка зразумець было, ці гэта тая самая пачвара, бо яна ж не падпісаная, правда, і фоткі няма ніякай. Адзіны... Я расшукаю гэта. Ну, Паліцыя ці што? ну, ты там, калі глядзіш у базу пачвараў, яна ёсць у каманднай гэтай рубцы, камп'ютар адпаведны, то там усяго будзе пазначэнне 001, 004, 0010, што-небудзь такое. Калі там была пачвара, якая ад гэта, можа гэта была пачвара, якая ад замарозкі пагібла? Святла няма. Так, святла няма, значыцца, штосьці іншае будзе. Дарэчы, штосьці даўно не было зомбакоў і гэтая медуза. Так, зноў, куды пашлі? Просто хтосьці пайшоў наперад і ўсё, усе за ім, як гусі. А не, все добре. Сэнсі, А, ўсё не. добра. Туды трэба? Не, все. Толькі налево. За яку баяцца ўсе? Яка? Що? Що відбувається? А, нема світла. Ну так. Меня потроху мапа пачала ў галаве складацца. Поехали. Подрубілі. Блэкбокс. Што рабіць? Блэкбокс. Чорная скрыня. А, яна там знаходзіцца, ўсё. Так, ідзем. Цэнтральны такі хаб. Не забудьтеся про капсулы. Так, сапраўды. Ты не націскаў, Чаграль? Я не. Націскай. Там унізе я націсну, там павінна быць дзве. Бляха, з намі куля. Бляха. Какая куля?
Ну, робот гэты, Та які свідруе ну. галаву. Гамно. Мы сёння, мне здаецца, не пабачылі новых пачвар. Я О. увогуле нічога не зараблю. Да апгрейда. Не, новых Да. пашвар чакай. А мы ж паглядзелі ўсіх. Да? Чуеш, так, 7 усяго, 7 пачвар. Вы У вас яшчэ кагосьці не паглядзелі? А я замбарыкаў Я нажаць. таксама так думаў, але ж ён адляцеў ці не? Блядь, ён тут. За кімсьці бегае за табою, Всеслав. За мной? Та я доўга бегаў тут. А, гэта шагралі. Душка. Ён злавіў цябе? Блядь, зараз за мной будзе бегаць. Ну, в гэтым заданні зноў трэба шукаць гэтыя Куб. картачкі. Ён за табой полетел, так. Ага. Нібы адарваўся ад яго ці як? Та ёб твою мать, знайшоў. Пайшоў пекла. Там ж нешта хрумкае ўсё сваімі сківіцамі. Дзе гэтае бяспечнае месца? Ой, боже, ну як ён заенчыў. Стаіць. Всеслав, як справы? Я знайшоў 4 карткі. О, вось гэта прагрэс. Выдатна. Прыходзьце да дзвярэй. У меня Це ще одна з пакуль. скину. Но я не ведаю, што наш не дапаможа вам. Ну што, ён пакінуў мяне ці не? О, толькі-толькі адляцеў. Ён да цябе паляцеў, Всеслав. Гэта не добра. Шкада, што на мапу не кладуць энергетычную зброю. Ты там страляешся з ім? Ці гэта шараль? Ну, это все на месте. Як вам распавесці? Зараз все побачыце. Всё? А калі прыйсці, мне здаецца, можа там у пакойчыку, то ўсё? Да, ляцець гаўніна. У пакойчыку, дзе тады знайшлі гэты энергетычную зброю, можа быць, там яна і ляжыць. Ён Да. тут, ты яго тут зачыніў з намі. Не, это не зачиняю, это просто же заслоны закрываю. Вось у него весь день болеть. А, ты жартуешь на то, что свердлуюсь головой, то что, правда, блядь, болеть. Ну ладно, у меня не так само заболел. Шаграйлі знайшлі. Так, ён жа ж мне падаецца, калі мы яго ўпершыню сустрэлі, ён лётаў праз вентыляцыю ж. Богданчыкі. Чакай, ён там, куды? Мне падаецца, што гэта вельмі тупа, калі такі вот монстр, і ты ніяк не можаш на мапе яго забіць. Ну так. Павінна быць дзесьці ляжаць у любым выпадку. Зброя, правда, энергетычная, каб можна было даць адпор. Ну, можна паспрабаваць адчыніць дзвер і залезці вось у той там, дзе вось я знайшоў тады энергетычную зброю. Можа там у гэтых зачыненых месцах, а яны чамусьці гэта не пазначаюць. Не будзе.
Не вельмі добры робот. Гэта злой робот Воллі. Гэта нейкі... Я не ведаю, як зваўся той у партале. Круглы. Не тупай, не тупай, не тупай. Хадзі пешшу. Якую зброю, що? А, гэта не зброя. Так. Магу прапанаваць толькі адное. Узяць яго камусьці. Заагрыць на сабе. Вось ён тут. Ён тут, уцякай, уцякай. Та было б куди. Ну тады давай разом за мною. Побегаешь. Не, побегаеш, давай сюды. Ну, Сюды. Навокал той гэтай будкі. Не, забегай унутр. Да ладно, зачиняйся. Або ладно. Ага, я заскочу. Атрымалася? Дзе ён? Тут побач з намі. Усіслав, ты праскочыў? Тут прабегаў Усіслав, я Мгм. побачыў. Так. Ты праскочыў? Так. Добра. Містер Тінкер, вітанышкі. Ён тут побач з намі, калі што. Добрый вам. Ну нам не сумна. Мы тут разом. Адзінае, што ты ўсё роўна, калі будзеш цягнуць тую скрыню, то нам трэба будзе неяк выбегчы адсюль. Так. Ты прабегаў каля яго калісьці, Шагрэль? Каго, што? Ну, каля гэтага робота яго няма тут. Он адляцеў. То бок, паўз яго можна прабегчы, калі што. Я спужаўся, потому что ён мне он зараз меня заб'е. Так, бежы сюды, калі што. Ліпер, я што? Давай паспрабую яго заагрыць на сябе. Дзе ты? Я справа Я чуў, што бегу. ты страляў. Ты быў у пакойчыках воркераў ці дзе? Да, но я там до конца не долутал. Ну, ён уже... Если на месте туды пробил. Ай, за дупу захватил меня. У меня была одна картка, но я не ведаю, коли я зараз помру на том месяце, там картка будет ці не? Так, павінна застацца там. Не разумею, а дзе ён памёр? А там, где мы заховались, я так разумею. Да, бег до схованки оленя. Сука, подкраўся ззаду. Засталося два. Як куди появилась певнаєш? Два респи засталося. 3, не? Так, два, я памёр. Так. Крацей, давайте я яго заагру, калі таким так ужо. Херова ўсё. Дзе мы? Шаттлбэй не. Камандны цех не. Недзе каля... Ну так, каля сховішча буду лётаць. Так, тут есть А що зброя, то за Чигары. зброя? А, звычайная. Не, толькі звычайная бывае в такіх місіях, наколькі я памятаю. Ні одного разу не было, каб была нейкая энергетычная ці штось падобнае. А ёсць... Гэта нейкі скам, конечно. А кто-нибудь картки знайшоў якусь? Не. Спрабую Я яго толькі сюды одну прывабіць. здаваў. Одну, ось там не захопіць. Не, давно, там... Я не ведаю. Ось я яго на сябе сцягнуў. В термінале зараз 6. Засталася апошняя. Може, конечно, там, где я помер был, ага. На подлозе. Я яго, калі што, у камандны пункт цягну. Чуеце? Добра. Каб ён вам не перашкодзіў, там нічога не зрабіў. Ідзеш?
Ты гаўніна. Добра, я забраў тую картку, дзе я памёр. Зараз А, так адчыню. усё, гэта ўсе? Мгм. Ага. Ну, пайшоў і ў іншы блок аглядаць. Блок аглядаць. Блок. Так, Ой, бляха, зноўку гэтая каруселі. Ну такое. Не падабаецца мне гэтае. Ой, блядь, заблізка. Тебе можаш даць заданне на гэта пайсці забраць гэты бокс. Я наўпрост ну добра, пайшлі туды разам. Дык О, дзякуй богу, ён. бок же Ой, адсюль. Я не ў гэтай вентыляцыі, мне здаецца, ці гэтай. Ці тут з двух бакоў вентыляцыя працуе. А, Гэта вентыляцыя, мне здаецца, вось я па зачынена памяці такое, зараз што- пайшоў. Добра. Як мы папярэдні раз былі. Добра, што яны хаця б рэагуюць на стрэлы з пісталету. Тыпу чуюць. Зараз музыку з цырку. Ну так, бо гэтая карусель ўжо які другі раз забягучы стрэл. Слухайце, А калі б я не набыў сабе гэтае паляпшэнне стаміны, што было б? Мне падаецца. толькі сябе спампаў. Што ты маеш на ўвазе? Ну там уже, мне здаецца... Першы ўзровень ты маеш на ўвазе, што набыў сабе. А. Так, першы ўзровень. 15% дадатковай стаміны. Ці 20, я ўжо не памятаю. Ну вось наступны ўжо дае 60. Ну гэта было б выдатна. Эй! Чакай, Чуеш? што за скам? Вентыляцыя да... Што? Ты знайшоў штосьці там? Ты, я думаў, я дайду да ўжо. Не, он з другого боку там. Ой, ладно, ўсё. Каточка заблукаў. Сюда Что ходи. за боксик? Говняшка. Пуляшка. Добре, всё. Вось ведаеце, за што круто зараз атрымалася, я вельмі спадзяюся на то. Ой, што мы пераможам гэтую місію усё ж такі, але ж круто за мінулую, што мы ўсё зрабілі як належыць, знайшлі зброю і ні халеры зрабіць не змоглі. Вам не круто? Цікаво, скільки там здоров'я было ў гэтай пачвары. Ці то здароўе, ці то што? Джетлаг. Не разумею, ці не туды по вентыляцыі. Круто тут пора. Ти куди? Мне ввогуле здавалося, што там не адзіны робот лётае. У гэтай місіі не адзін робот? Не адзін. Не хапала, слухай, кабу. Гэткая імба, якую ні бля не пашкодзіць, нічого не зрабі з ёю. Каб яна яшчэ не адная была. Прававік. Вось каб яны А былі... куды, як потрапіць у гэту халеру? Я не разумею. Это з другого боку трэба злезці. Я ўжо зайшоў, зараз яшчык тебе прынесу. Верніся. Так я просто зайшоў у армары, там не мае вентыляцыі. Ой, ты дзе? Колькі можна, так хто-нибудь скажыце яму. Дед, ну у вока стреляем. Ну, гемік мае на ўвазе, што можна яго як пашкодзіць. О, чырвоная вочка. Ай, Лерой, які ты наіўны. У яго, калі што, энергетычны шчыт вакол яго. Блакітны такі. І гэтая вочка, яна не прабіваецца ніколі, ніяк. Разумееш? Просто чамусьці маглі б на мапе ўсё ж таки палажыць зброю, там, возьмите зброю, там. Вось яна тут ляжыць. Каб абараніцца. Ну вось так, калі мне падаецца...
Столькі бегаў не бачыў. Ну так, ён не спіць. Так, адпачываем. Зараз катожик за доставщик пайшоў, пабег. Трымацца ад яго падалей. Што такое, што здарылася, глядзі. Чога? Пратаколы не спрацавалі. Ой. Ой-ой-ой, бежу. Можеш накіроўвацца, мне здаецца, патроху ўжо... Не, калі вы усталюеце на месца, тут я панакіруюсь, таму што Так, я ад яго збягу. І галоўна мне яшчэ не заблукаць па гэтых калідорах. Я спадзяюся, што я добра ўсё ўзгадаю. Ой, блізка. Занадта блізка. Ну все, я на човну наш. Скриня на шоўні? Я, Ну все, я бягу. спокойно. Сыходзім. Ці даць зброю, а то мне дзве. Не, бессэнсоўна, не трэба. Так, куды нам адсюль? Налево. Ён за нами бежить. За нами. Ну так, хлопці кажуть, що так. У нас такої зброї нема. У нас звичайно вони пане. Там патрэбна энергетычная, з маланкавай, вось ты бачыў яе ў мінулай місіі. Бежим. Натискай. Я тут. Йо, перемога. Капец. Гэтай. Дежавю. Полетели отсюда. Хотя б 2500 для зарабілі. Йокамат гэтага робота можна толькі энергетычнай зброю пашкодзіць. Так. Гэта я не бачу, выбачаюся. Дзе знайсці? Паведаем. Колькі зарабілі? Так, адна смерць. А дзе мае крэдыты, якія я знайшоў? Чаму іх няма? Тут не падрахоўваюцца. Я думаю, десь здесь. А яны ж адразу просто на рахунок трапляюць тыя крэдыты. Усё, я зразумеў. 2900. Ну што, вы задаволены? Я задаволены. Не. Не? Как я яшчэ не паміраў да гэтага. Одна пачвара не загінула. Ну, крыўдна, ёсць Пачали такое. полетела наперад кудысь. Это мячик? Ну. Ага, вот, все, вылетело. Ну так же. Калі вы будзеце працягваць гуляць, то трэба будзе вам стварыць тады гэты лоббі. Бо вы ж да мяне даядноўваліся. А мне ўжо трэба ісці. Так мы ўсе туда сыходзім, не? Не ведаю. Як вырашыце? Мы ж это, у нас ціма Это дзіцячы час. Ну. Так, пайшлі глядзець, якія абнаўленні можна набыць сабе. А навошта вы далеко выбегаеце, калі тут компьютеры на карабле самі? Та ну. Дзе? Дзе? Вось літаральна побач з гэтым самым рубкай, дзе мы сядаем. Вось, просто ў любы пакой заходзіце і ўсё. Тут нават 4 пакоі. Йо, шыкоўна. Так, я магу ліхтарык сабе набыць.
Не, ну гэта ўсё ж такі больш чым нічога, не? У! Чакай. А тут ще, бачыце, у шопе ёсць гэты паказнік не пагрозы. Health detector, што? А, інжектор. Дзе энергетычная зброя тут? Нема? Нема. Шопе нейкая херня поўная. Так, это шчыты толькі, health injector і threat injector. Усё. То бок зброю ты не набудзеш ніяк. Амно. Не падабаецца. Так, добра, я ліхтарык набуду. Хай будзе. Трэба карацей збіраць грошы на гэтую, на армар і стаміна. 4000 стаміна, 6000 трэба на армар. Все, я все потратил. Я таксама пад нулем, аль што. Усё? Я хіба што мапу абрыну, ўсё. Ну, хаця б так, ужо будзе зручней карыстацца гэтай мапаю. Давай, дзед, пра рэйд не забудься. О, слухай, так, трэба ж рэйднуць. А як, калі мы разам, то як гэта рэйдзіцца? Трэба раз'яднацца, правда? Ну, так, ты можешь просто тебя автоматично там кикни с того выклику, или у тебя скончится стрим. Усё, зразумеў. Ну, это Зразумеў. То пайду рэйд да Шагрэля. Ніхто не супраць. Не. Хто стрыміць, чакай. Все на месцы, багемка. О, лепус. Аж мурыць. Лепус? Ого. Ну. Можа і да лепуса. Усё карацей да лепуса. Так, я потым націсну, я вось толькі не ведаю. А, у любым выпадку, боже ж нам. Дзякуй велічэзна вам. Абаім? Гледачам таксама дзякуй. Хто не падпісаны на YouTube, пераходзьце, падпісвайцеся. А вы абодва падпісаныя на мой YouTube, я спадзяюся. Так. Пэўна так. Я не чую паўністю ў твоім голасе. Ну, карацей. Стрымеры, мне здаецца, адзін на аднаго падпісаны. Гэта так, трэба, каб гледачы падпісваліся. Вось гледачы абавязкова падпісаны. Добра. Ну, это... Што гэта такое? Не кажы. А скинешь по ссылочку, Максим? Падаецца, я падпісаная. Так, я падпісаны. Так, все, я прыгадаў. Хорошо, добра. Усё, дзякуй велічэзна зноўку. Мяркую, праз тыдзень можна планаваць штосьці пакуль што. Хаця паглядзім. На пачатку тыдня мяркуем яшчэ. Так. Гулят файная. Усё. Толькі не паміраць. Добра. Энергетычную зброю. Ну, можа быць, недзе неяк набыць яе трэба. Усё, дзякуй велічэзна. Паглядзець к таму часу. Там штосьці ўсё так проста. Пакуль. Да?